Так, перш за ўсё, я вельмі радая, што гэты візіт адбыўся. Я думаю, што гэта гістарычны крок па ўмацаванні беларуска-украінскіх адносін. Я вельмі удзячная украінскаму ўраду і прэзідэнту, канечне, украінскаму ўраду і таксама украінскім жыхарам Украіны за тое, што усе вы раздзяляеце беларускі рэжым і беларусаў. І вось гэтае рашэнне не камунікаваць з беларускім рэжымам, а наладжваць стасункі з беларускім дэмакратычным рухам з'яўляецца, я думаю, стратэгічна важным, бо Лукашенко заўжды будзе служыць Пуціну, заўжды будзе служыць інтарэсам Расіі, не Беларусі. Мы, як беларусы, конечно, хацелі бы, каб Беларусь стала незалежнай, дэмакратычнай і вольнай і была добрым суседам для наших украінскага народа і, конечно, еўрапейскіх краін. І я вдячная украінскаму боку за тое, што вось гэтыя нашы намаганні па дэмакратызацыі Беларусі яны з'яўляюцца супольнымі і падтрымліваюцца украінскай стараной. Мы разумеем, што мы супрацьстаім аднаму ворагу, імперыялістычнай Расіі, якая не бачыць ні Украіну, ні Беларусь як самастойныя нацыі, краіны, якія павінны вырашаць свой лёс самі. Мне была вельмі цёплая сустрэча з міністрам замежных спраў Спігай, сёння была сустрэча з прэзідэнтам Зеленскім, і я вельмі вдячна за іх моцную пазіцыю наконт рэжыму Лукашэнкі, што не прабачым, што Лукашенко дазволіў здзейсніць гэты напад з Беларусі, што яны разумеюць, што ў любы момант Лукашенко і Пуцін могуць эскаляваць сітуацыю і зноў выкарыстаць Беларусь як плацдарм для наступу. І мы бачым, што пэўныя дзеянні адбываюцца на тэрыторыі Беларусі і вось гэта навучанне па запуску арэшніка ядзернай зброі. Мы, конечно, павінны вельмі уважліва сачыць за тым, што адбываецца. Мы вдзячны прэзідэнту Зеленскаму за тое, што ён яго моцным голасам, моцная пазіцыя гучыць на ўвесь свет, і увага зноў вяртаецца да Беларусі, да пытанняў бяспекі. Што самае асноўнае мы прагаворвалі? Для таго, каб зрабіць камунікацыю і каардынацыю паміж беларускім дэмакратычным рухам і Украінай больш сістэмнай, мы прапанавалі украінскаму боку зрабіць такую міжведамственную групу. Гэта значыць, што прадстаўнікі з розных інстытуцый і міністэрств будуць працаваць менавіта над беларускімі пытаннямі розных кшталтаў. Гэта і ў сферы нашых добраахвотнікаў, у культурнай сферы, гэта і абмен інфармацыяй, гэта і супраціў недазрусіфікацыі, гэта і праца па вырашэнню легалізацыйных пытанняў тут беларусаў, то бок каб супраца з беларусамі выйшла на больш сістэмны ўзровень. Было вельмі пазітыўна прынята прадстаўнікамі ўрада і прэзідэнтамі, таму я спадзяюся, што гэта будзе першы крок да больш шчыльнай супрацы ў будучыні. Са мной быў на сустрэчах мой намеснік Павел Латушка, які вельмі шмат працуе над прыцягненнем рэжыму Лукашэнкі да адказнасці у тым ліку за вываз украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторый. Лукашенко таксама там засвяціўся, скажем так, і міністр Сіпіга, калі быў у Малдове, таксама падкрэсліў, што Лукашенко трэба за яго дзеянні прыцягнуць да адказнасці. У гэтым накірунку мы таксама можам працаваць. Мы абмяркоўвалі магчымасць большай колькасці беларускай моладзі навучацца ў навучальных установах Украіны. Мы все разумеем, што ёсць кантэкст бяспекі, што Беларусь, мы разумеем, што гэта рэжым Лукашэнкі, але ўвогуле краіна з'яўляецца краінай суагрэсарам, і гэта накладвае пэўныя абмежаванні, але ж я спадзяюся, што мы знойдзем рашэнне, як
полепшыць сітуацыю з некімі легалізацыйнымі пытаннямі, юрыдычнымі пытаннямі, што тычыцца беларусаў, і зможа больш беларусаў прыязджаць ва ўкраіну як ваенныя валанцёры, як валанцёры, якія дапамагаюць у цывільным жыцці, напрыклад, адбудоўваць інфраструктуру, таксама студэнты, у нас ёсць выдатныя IT-спецыялісты, якія могуць таксама дзяліцца сваёй экспертызай. То бок шмат поля для супрацы, і вось няма гэтага моўнага бар'еру паміж нашымі краінамі, што таксама робіць Украіну прывабнай для часовага пераезду. Бо мы все хочам, конечно, вярнуцца дадому ў Беларусь, але ж мы разумеем, што шлях да свабоды Беларусі ляжыць праз перамогу Украіны, і таму з першапачатковай задачай мы бачым пытанне, як дапамагчы Украіне. Я спадзяюся, што гэты візіт адчыніць нам больш дзвярэй, і ў будучыні мы зможам часцей наведваць Украіну. Мне вельмі важна час ад часу тут знаходзіцца, бо я вельмі ўражаная стойкасцю і моцай украінскага народа, і каб натхняцца вашай мужнасцю, вашай нестомнасцю, мне патрэбна быць тут часцей. Я хацела наведаць і Львів, і Адесу, і Харків, і больш спілкавацца з беларусамі, якія тут. Вось таму пачатак пакладзены, працуємо далі. Радіо Свобода, Дарина Коломієць. Пані Світлано, підскажіть, будь ласка, ось ви говорите і зараз, і до цього ви говорили про те, що це дуже важливий візит, ви щасливі, що він відбувся, але можливо поділитися, чому він стався лише зараз, враховуючи, що і вже понад 4 роки повномасштабне вторгнення, і 6 років вже пройшло з протестів у Білорусі. Чому ось цей візит лише зараз, він перший у вас? Давайте я ще додам до попереднього адказу, бо забыла, що одной з вынікам гэтага візіту павінна стаць больш шчыльная супраца па недапушчэнні уцягвання беларусаў у нейкую эскалацыю ці далучэнне беларусаў да расійскай ваеннай машыны. Ёсць такая пагроза, мы бачым, што за гэтых дзеянняў унутры краіны, канечне, ёсць перажыванне, што больш беларусаў будуць ангажаваны, і, канечне, гэта перш за ўсё праца ў медыйнай сферы, каб тлумачыць, што калі адбудзецца эскалацыя, украінцы гатовы адказваць люстэркава, што калі будуць нейкія атакі, Украіна настолькі ўжо моцна і ўпэўненая ў сабе, што будуць атакі, могуць быць, скажу так, атакі на Беларусі, каб людзі, беларусы, якія можа пагоняцца за лёгкімі расійскімі грашыма, напрыклад, да, то яны разумелі наступствы не толькі для сябе асабіста, але і для краіны ўвогуле. Таму вось гэта стратэгічная мэта неўцягвання Беларусі ў вайну, яна была таксама адной з асноўных тэм для размовы. Што тычыцца пытання, чаму зараз, чаму не раней, зноў жа я тут вяртаюся да таго пункта гледжання, што зараз Украіна сябе так моцна адчувае, так упэўнена, што, канешне, не хочацца, каб адкрываўся другі фронт з боку Беларусі, але у Украіны ўжо ёсць чым адказаць. Ужо адбыўся пераломны момант у спрыняцці, што Украіна можа прайграць гэту вайну. Украіна адзіная краіна ў свеце, якая змагла зачэленджыць Расію. Вы б'еце ў адказ, вы далетаеце, скажем так, да вялікіх і малых гарадоў і да вельмі важнай інфраструктуры расійскай, якая працуе на ваенную машыну, і таму гэтая моц яна адчуваецца. І зараз ужо ніхто не баіцца, скажем так, раздражняць Лукашенку, каб, не дай Бог, не адчыніцца другі фронт, а Украіна ўжо сама выбірае, з кім камунікаваць, у кім яны бачаць партнёра, і таму вось гэта адбылося менавіта зараз.
Залицький Вячеслав. Скажіть, будь ласка, ви бачите якийсь прогрес у легалізації наданні гідного статусу ветерана полку Каліновського поза створенням цієї робочої групи, про яку ви задали? І друге питання, як ви бачите перспективу роботи свого офісу в Варшаві? Дякую. Перш за все, мы, конечно, поднимали питання агульної легалізації білорусів, вирішення питання з посвідками, з банківськими рахунками, бо це вельми перешкоджає такої ефективної праці білорусів, які могли більше часу присвячати Україні, але повинні вирішати свої питання і праз гэта якасць жыцця тут яна значна пагаршаецца. І мы у кантэксце гэтага агульнага пытання, канешне, абмяркоўвалі пытанне нашых добраахвотнікаў. Наколькі мы зразумелі, умовы для добраахвотнікаў ужо палепшыліся у пэўны час нядаўняга часу, але ж тыя добраахвотнікі, якія рашэнні, па якіх прымалася яшчэ да новага закона, яны не пападаюць. І, напрыклад, там пытанне з чаканнем дакументаў пасля таго, як ты становішся ветэранам, у цябе ёсць пэўнае абмежаванне па часу, калі ты можаш знаходзіцца в Украіне, а дакументы разглядаюць больш, і ты так нелегальна знаходзішся в Украіне. То бок беларусы не любяць быць у шэрай зоне. Мы вельмі законапаслухмяныя нацыя, і нам не хочется, не хотелось бы не подманывать краіну, але щось так приходится робить, коли у тебе, например, пашпорт протэрмінаваны, ты не можешь обновить посвідку, там твой человек воюе ці загинуў на фронте, у нас есть такие кейсы, а ты не ведаешь, что тебе робить, ты не можешь атрымаць украинские документы. Мы пару индивидуальных кейсаў перадалі у прэзідэнтуру як не як індывідуальны кейс, а як прыклад таго, праз што праходзіць чалавек, каб там вось такая папка з дакументамі, каб заставацца у рамках заканадаўства і нічога не можа дасягнуць, бо заканадаўства ёсць абмежаванні па беларусах. Каб гэта пытанне вырашыць сістэмна і, канешне, увагу да добраахвотнікаў. Мы разумеем, што тэме добраахвотнікаў можна хоць дзень прысвяціць для абмеркавання, так? І таму вось у рамках гэтай кансультатыўнай групы ці міжведамственнай групы, як мы яе называем, можна будзе больш шчыльна гэтае пытанне абмеркаваць. Я хочу адзначыць, што нашы дабравольцы ўжо шмат самастойна зрабілі ў гэтым накірунку. Я вельмі удзячная, асабліва улічваючы, што палітычных стасункаў на такім узроўні раней не было, і, канешне, гэта тое, што я чакаю ад беларусаў паўсюль, і больш самастойнасці, больш ініцыятывы, і тут, канешне, была зроблена выдатная праца. Вось, але каб зрабіць гэта сістэмна, трэба больш на палітычным узроўні больш працаваць. Таму гэта яшчэ, канешне, не канец размовы, толькі яе пачатак, і тут можа быць пэўная юрыдычная калізія, зноў жа вяртаючыся, што старана краіны суагрэсар, беларусы, мы прапанавалі, можа, нейкую дапамогу ў верыфікацыі людзей, напрыклад, але ж тут свае добрыя сістэмы верыфікацыі. Гэта ўсё трэба абмяркоўваць. І другое пытанне, прошу прабачэння. Як вы ацэніце перспектыву офісу вашого? Перспектывы працаваць. У нас офіс часткова застаўся у Вільнюсе. Ён мае дыпламатычны статус ад літоўскай дзяржавы. То бок мы гэта такую частковую рэлакацыю мы называем пашырэннем прысутнасці дэмакратычных структур у краінах суседзях. У нас добрыя вельмі стасункі з кіраўніцтвам Польшы і Беларусі. Гэта тэма, якая аб'ядноўвае розных людзей і партыі, то бок па Беларусі, па беларускаму пытанню там поўны кансэнсус. Таму працуе офіс у Вільні як дыпламатычны цэнтр, я буду прысутнічаць у Варшаве, і будзе больш магчымасці працаваць з большай колькасцю дыпламатаў, беларусаў і палітыкаў. Для мяне, канешне,
Релокація у Польщу дала больш магчымасці працаваць менавіта з беларускімі арганізацыямі, бо колькасць беларусаў у Польшы значна большая. І там шмат гарадоў таксама, дзе свае дыяспоры таксама ёсць з кім працаваць. Таму можа гэта магло быць нават релокацыя да лепшага, каб узмацніць пазіцыю дэмакратычнай сілы Польші таксама. Можна, будь ласка. Нікіта Галка, Суспільне. Пані Світлано, чи не вважаєте ви, що ваш візит не є випадковим на тлі пропозиції Олександра Лукашенка, звернення про нібито готовність зустрітися з Володимиром Зеленським? І друге питання, чи вважаєте ви, що якось можна запобігти тій ескалації, яка зараз принаймні публічно є зі сторони Білорусі, про запобігти її можливому втягуванню у війну чи конфлікт проти України? Так, што тычыцца выпадковасці, я не ведаю, чаму гэты наратыў пра сустрэчу з прэзідэнтам Зеленскім з'явіўся ў нелегітымнага Лукашэнкі зараз. Можа, такім чынам ён, бо я ўпэўненая, што там спецслужбы ведалі, што мы рыхтуем наш візіт, і такім чынам хацелі не перабіць цікавасць да дэмакратычных сіл, але дыктатары не разумеюць, што перш за ўсё вольныя лідары, вольныя краіны, яны не заўжды кіруюцца нейкімі прагматычнымі мэтамі, а кіруюцца зараз я сфармулюю, кіруюцца каштоўнаснымі мэтамі. І, канешне, тут у Украіны нават не стаіць выбар, ці працаваць з рэжымам Лукашэнкі, які служыць волі Пуціна, а не беларусам, ці на баку Украіны, ці працаваць з беларусамі, у якіх у нас з Украінай аднолькавыя мэты і каштоўнасці. Нам, беларусам, вельмі спадабаўся сённяшні жарт падчас прамовы прэзідэнта Зеленскага, вельмі ацанілі, і я вам кажу, што можа вы не разумееце ўплыў украінскіх наратываў на беларускае суспільства. Потому что, конечно, мы, зноў жа паўтаруся, мы разумеем, што свабода Беларусі у вялікай ступені ляжыць праз перамогу Украіны, і кожнае слово прэзідэнта Зеленскага, кожнае добрае слово ад украінскага народа вельмі натхняе беларусаў. Бо, паверце, вельмі цяжка жыць, калі ты разумееш, што твая краіна стала краінай-агрэсарам насуперак волі беларускага народа. Мы падзяляем адказнасць як нацыя за тое, што Беларусь была ўцягнута ў краіну, але мы не можам падзяліць віну за гэта. Гэта розныя рэчы. Лукашенко вінаваты ў тым, што здарылася, але мы падзяляем адказнасць, што мы дапусцілі ўвогуле Лукашенка да ўлады і не змаглі за 30 гадоў гэту сістэму зруйнаваць. Але мы працягваем свае намаганні, і, канешне, такі моцны саюзнік, рэгіянальны лідар, як Украіна, нам вельмі патрэбны. А чи вважаєте, що якось можна запобігти ескалації і втягування Білорусі у війну чи провокації проти України? Так, хочу падкрэсліць, што Лукашенко ўжо ў гэтай вайне. Ён ваенны злачынца. І што трэба перадухіліць, гэта ўцягванне беларусаў у гэтую вайну. І гэта тое, я ўжо адзначала, што гэта адна са стратэгічных мэт нашага супрацоўніцтва з украінскім бокам. Трэба вельмі ясна паказваць наступствы для людзей, я маю на ўвазе тых, хто можа спакусіцца удзельнічаць у нейкай эскалацыі, паказваць наступствы для краіны, як такой, і вось праз сэрца, праз розум рухацца да людзей. Бо зноў жа, эскалацыя можа адбыцца праз тое, што будуць карыстацца інфраструктурай, будуць карыстацца тэрыторыяй. У нас ёсць дадзеныя, што
на тэрыторыі Беларусі адбудоўваюць, скажем так, пэўную інфраструктуру, якой не павінна там быць, калі краіна не рыхтуецца да эскалацыі. І мы дзелімся гэтай інфармацыяй з нашымі партнёрамі, і мы вельмі цэнны, каштоўная крыніца гэтай інфармацыі, і таму мы заклікаем больш супрацоўнічаць з нашымі структурамі, якія гэты доступ да гэтай інфармацыі маюць. Але ж праз удзеянне на людзей, перш за ўсё, Лукашенко ў 23-м годзе ён разумеў, што беларусы не пойдуць ваяваць, а асабліва зараз, калі Расія ўжо адназначна прайграе, але, канешне, будзе трымацца там да апошняга салдата, бо ім не шкада сваіх салдат. Але ж все, я запуталась. Але ж так, у 22-м разумелі, што беларусы не хочуць ваяваць, а зараз увогуле не, але ж падманам нейкім путём, там нейкімі наратывамі, брейнвошынгам, прапагандай можна спакусіць чымсьці ці заставіць людзей ваяваць, а наша задача гэта перадухіліць, і гэта наша стратэгічная мэта. Адпусціце мяне, пожалуйста. Я вже... Пані Світлано, останнє питання. Ну, давайте. Сергій Окунєв, НВ, вибачте, можливо, питання таке не дуже приємне, але дійсно, яке дуже турбує і українців в тому числі. Давайте уявимо. Завтра ми з вами прокидаємось, читаємо новини і бачимо мобілізацію в Білорусі. І розуміємо, що це мобілізація для ведення агресивних дій в бік України. Чи розумієте ви, що ви особисто будете робити і що буде можливо робити ваш кабінет вже в такой, як крайній ситуації? Ну, вы ведаеце, мы можам сабе уявіць розныя сітуацыі, і гэта проста будзе значыць, што мы вось гэту мэту, якую мы паставілі, не ўцягнуць беларусаў у вайну, мы проста не змаглі яе выканаць. І трэба будзе разумець, па якіх прычынах мы гэта не змаглі, ці мы не змаглі дагрукацца да беларусаў, ці у дыктатараў ёсць іншыя механізмы, як уцягнуць беларусаў у гэтую вайну. Але ведаеце, калі спачатку павінна быць нейкае дзеянне, аб'яўленне мабілізацыі, напрыклад, і мы пабачым, што будзе здарацца ў той момант. Ці будуць нашыя мужчыны, напрыклад, масава пачнуць з'язджаць, і тады мы павінны будзем забяспечыць нейкі пэўны калідор для людзей. І гэта таксама з украінскім бокам можам прапрацаваць гэта зараз тэарэтычна, гавару, каб, напрыклад, была магчымасць там часткова, каб Украіна таксама прыняла гэтых людзей. Ці калі будзе мабілізацыя частковая, не частковая, ці будуць там расійскія войскі прысутныя, ці будуць там беларусаў масава заклікаць паехаць у Расію і там далучыцца да расійскай арміі. То бок можа быць розных шмат форм, і вось пакуль гэта не пачалося, мы павінны вельмі шмат працаваць з беларусамі. Бо кожны сцэнар ён будзе азначаць розныя рэчы. І таму беларусы разумеюць, што Украіна гэта наша суседка, з якой ніколі у нас у жыцці, у нашай гісторыі не было ніякіх канфліктаў. Вось гэта папярэдзіць, што не бярыце грэх на душу, і давайте вось не будем гісторыю нашу добрасуседства мяняць. І вось гэты наратыў, што Расія заўжды хацела падчыніць сабе і Беларусь, заваяваць нашай землі, а з украінцамі ніколі. То бок трэба ўжо больш глыбока грукацца да беларусаў, не проста там на ўзроўні чаркі-шкваркі, а больш так глыбока сістэмнае мысленне, праводзіць нейкія гістарычныя працэсы. І вось гэта наша задача. Я спадзяюся, што нашы беларускія медыа і украінскія медыа таксама дапамогуць гэтыя палітычныя наратывы прасоўваць. І адзінае, што я прашу, калі вы пішаце пра беларускі дэмакратычны рух, калі ласка, не стаўце чырвона-зялёны сцяг. Вы, можа быць, не так шмат увагі гэтаму надаеце, але ж наш гістарычны сцяг бел-чырвона-белы, гэта сцяг, пад якім тут ваююць нашы ваяры, гэта сцяг, за які людзі зараз сядзяць у турмах і
за які рэжым збівае. І вы маеце вялікую павагу да свайго прапара, і, калі ласка, калі вы падтрымліваеце менавіта вольную дэмакратычную Беларусь, давайце выкарыстоўваць сімвалы, якія сімвалізуюць менавіта такую Беларусь.